Радостные, светлые, позитивные. Такие работы представлены ў выставачнай зале на Савецкай. Выбирали лепшие з лепшых, якія былі зроблены за апошнія 3 гады выпускнікамі розных гадоў гарадской дзіцячай школы выяўленчых мастацтваў імя Александра Алонцева. Ученики, заканчивая школу, они должны сделать итоговую работу по композиции. То есть это работа, в которую они вкладывают все свои умения, все свои навыки, которые получены за 5 лет. Да гэтага падобных выстаў не адбывалася. Былі на розных пляцоўках 3 тэматычныя экспазіцыі: год малой радзімы, Брэст горад творчы і увесь свет тэатр, а людзі ў ім акцёры. А вось у адным зале працы апошніх гадоў прадстаўлены упершыню. Очень вдохновились тем, что мы не просто с детьми просто приходим, отрабатываем, отсиживаем свое время, а увидели результаты, плоды своего труда и были очень рады, вдохновлены на будущее. Так атрымалася, што галоўныя героі выставы на адкрыццё не прыйшлі. Прычына уважлівая – эпідсітуацыя. Былі толькі настаўнікі і, вядома, наведвальнікі. Я думаю, что каждый ученик себя показал с лучшей стороны, то есть то, что он умеет, то, что лучше понимает. Конечно, не без учителя это было, в совместной работе, в тандеме. И я думаю, что работы получились, и каждый зритель, придя на эту выставку, получит какое-то вдохновение, позыв к творчеству. Выстава – добрая магчымасць падвесці своеасаблівы вынік самім педагогам. Зразумець, давалі асновы выяўленчай творчасці не здарма. Хоць і не ўсе вучні сталі прафесійнымі мастакамі. Больш чым за 40 гадоў са сцен школы выйшла каля 2000 выпускнікоў. Есть дети, которые работают для себя, для того, чтобы он внутри наполнился этим творчеством и чтобы потом в жизни идти в профессию творческую. Даже если он никуда не пошел, для любого человека эстетический кусочек внутри – это ведь очень хорошо. Усяго ў экспазіцыі больш за 70 лепшых з лепшых работ. Пастэль, алея, акварэль, ёсць і графіка, ёсць і тэкстыльная аплікацыя, розныя матэрыялы, розная тэхніка, але аб'ядноўвае іх галоўнае – дзіцячая непасрэднасць і аптымізм. Ёсць магчымасць у гэтым пераканацца. Выстава будзе працаваць да 15 чэрвеня. Тацяна Калакольцева, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».